Евангелие паводле Мацвея. Езус расказаў сваім вучням такую прыпавесць. Валадарства нябеснае будзе падобнае да 10 паннаў, якія, узяўшы свае светачы, выйшлі насустрач жаніху. 5 з іх былі неразумныя, а 5 мудрыя. Неразумныя, узяўшы свае светачы, не ўзялі з сабою алею. Мудрыя ж разам са светачамі сваімі узялі алей у пасудзіны. Калі жаніх спазняўся, то задрамалі ўсе і паснулі. А сярод ночы узняўся крык: «Вось жаніх! Выходзьце яму насустрач!» Тады усталі ўсе панны гэтыя і прывялі ў парадак свае светачы. Неразумныя ж сказалі мудрым: «Дайце нам вашага алею, бо нашыя светачы гаснуць». А мудрыя адказалі: «Каб хапіла і вам, і нам, пайдзіце лепш да тых, хто прадае, і купіце сабе». Калі ж яны пайшлі купляць, прыйшоў жаніх, і тыя, што былі падрыхтаваныя, увайшлі з ім на вяселле, і зачыніліся дзверы. Пасля прыйшлі і астатнія панны ды кажуць: «Пане, пане, адчыні нам». А ён адказаў ім: «Сапраўды кажу вам, не ведаю вас. Таму чувайце, бо не ведаеце ні дня, ні гадзіны».